Высокі страх. У гарадскім парку дзеці зрабілі коўзанку. Шумна на горцы. Стасік трымаецца з руку дзядулі і з зайздрасцю глядзіць, як хлопчыкі і дзяўчынкі хто на чым спускаюцца ўніз. Ён зайздросціць дзецям. Мне б так. І яшчэ Стасік раз-пораз пазірае на атракцыён чортава кола. Ён побач, і на ім шмат снегу, спіць мусіць, як мядзведзь у бярлозе. Так і ён да самай вясны. Канешне, хто цяпер у такі холад адважыцца забірацца вышэй дрэў, што растуць у парку? Дзівакоў няма. Стасік глядзеў і глядзеў на атракцыён, а тады ўзяў ды і паказаў яму язык. Во, бачыш? З кім гэта, унук, ты так размаўляеш? Пацікавіўся дзядуля. З высокім страхам, адказаў хлопчык. А дзе ж ён, страх твой? Пакруціў галавой па бакам дзядуля. Стасік паказаў на чортава кола. Ды вунь, вунь. А ты хіба не ведаеш, дзе жыве высокі страх? Не, на чортавым коле. Няўжо? Ага. А я гляжу на атракцыён, ніякога страху там не бачу, здзівіўся дзядуля. І не ўбачыш, бо ты дарослы, а я маленькі. А страх бачаць толькі дзеці. Хто табе так сказаў? Я сам ведаю. Бач ты, і як жа ты, Стасік, думаеш перамагчы той высокі страх? Мне здаецца, дзядуля, каб я таксама з'ехаў з горкі, як усе хлопчыкі, я б спярша перамог маленькі страх, а тады б не баяўся катацца і на чортавым коле. Дзядуля усміхнуўся і дазволіў Стасіку пайсці на коўзанку, а сам сустрэў унука ўнізе. Ну, і як? Перамог маленькі страх? Пацікавіўся дзядуля. Перамог, дзядуля, сур'ёзна адказаў хлопчык. Пачакаю, калі прачнецца чортава кола, тады перамагу і высокі страх. І Стасік зноў пачаў карабкацца на горку.